Чаму Зеленскі зноў заяўляе пра пагрозу з Беларусі? Вынікі працы кааліцыі «Латушкі» за апошнія гады і як беларусы нават на могілках умеюць адзначаць святы. Я Олег Залевскі, на Белсаце навіны суботы. Вітаю гаспадарства і запрашаю. Беларусь могуць уцягнуць у вайну. Владимир Зеленскі заявіў, што выведка Украіны бачыць прыкметы падрыхтоўкі наступу з поўначы. Украінскі лідар таксама звярнуўся да Лукашэнкі і нечакана нагадаў яму пра лёс венесуэльскага прэзідэнта. Ці сапраўды Беларусь рыхтуецца да эскалацыі? І прычым тут Мадуро? Разбіраўся Антон Бяздольны. Расія паспрабуе зноўку ўцягнуць Беларусь у вайну з Украінай. Такую заяву зрабіў украінскі прэзідэнт пасля дакладу галоўнакамандуючага ЗСУ Уладзіміра Сырскага. Паводле допісу Зеленскага, ў нашай краіне ідзе шырокая падрыхтоўка, разбудова дарог і наладжванне артылерыйскіх пазіцыяў. Лічым, што Расія чарговым разам паспрабуе ўцягнуць у сваю вайну Беларусь. Даручыў праз адпаведныя каналы папярэдзіць фактычнае кіраўніцтва Беларусі пра гатовасць Украіны абараняць сваю зямлю і незалежнасць. Характар і наступствы нядаўніх падзеяў у Венесуэле павінны стрымліваць кіраўніцтва Беларусі ад памылак. Сам Зеленскі не ўдакладніў, якія менавіта прыкметы падрыхтоўкі заўважыла выведка Украіны. Прытым некаторыя ўкраінскія медыа паспяшаліся прывесці прыклады. Сярод іншага там згадваецца будаванне памежных заставы і паста ў Нараўлянскім і Лельчыцкім раёнах, полігон у Рэчыцкім і вайсковы гарадок под Гомлем. У Беларуси нет военных таких и военных запасов, чтобы начать полномасштабную войну. Россия забрала весь арсенал практически у Беларуси. Для диктатора Лукашенко не очень хорошо было бы, чтобы в Беларуси приезжали гробы с трупами своих солдат. Вести войну все-таки это очень дорого, и Беларусь не может вести такую войну за своего бюджета. Для Беларуси вступать в войну против Украины это было бы самоубийство. Са звестак гомельскага медыа «Флагшток» згаданыя украінскімі медыямі аб'екты сапраўды будуюцца, або як застава ў Нароўлі ўжо ўведзеныя ў эксплуатацыю. Толькі ў гэтым годзе па ўсёй беларуска-украінскай мяжы маюць з'явіцца 5 новых памежных аб'ектаў. У гэтым месяцы гомельскі абласны тэлеканал распавядаў, як пад Брагінам урачыста адкрылі новую памежзаставу «Гдань». У комплексе створаны ўсе ўмовы для эфектыўнай службы і камфортнага побыту. Утульныя спальныя памяшканні і спартыўная інфраструктура, месцы для захоўвання і рамонту тэхнікі, гадавальнік для службовых сабак. Паводле ўсё таго ж «Флагштоку» актыўна ўзводзіць іх пачалі яшчэ ў 2023 годзе. А скончыць, як, напрыклад, дамбы пад Чонкамі і дарогу ўсходні абход, плануюць толькі пад 2030 год. Загад аб прызыве з рэзерву афіцэраў запасу, які Лукашенка падпісаў акурат перад паведамленнем Зеленскага, увогуле выпускаецца штогод. Володимир Зеленський вирішив зіграти в гру. Владимир Зеленскі вырашыў згуляць у гульню. Я ведаю, што ты ведаеш, што я ведаю. То бок ён прадэманстраваў, што Украіна кантралюе сітуацыю на сваёй паўночнай мяжы, якая мае больш за 1000 кіламетраў і гатовая да любога развіцця падзеяў. І нагадвае Лукашэнку, што той можа паўтарыць лёс Нікаляса Мадура, калі будзе гэтак паводзіцца. Тым не менш, апошнія месяцы Лукашенка стаў згадваць вайну літаральна падчас кожнага свайго публічнага выступу. Война, идет война. В будущей войне, не дай бог, она будет. Вы ровно страну хотите привести к войне. Надоечы падчас чарговай нарады з чыноўнікамі прызнаў, што і сам не ведае, да чаго іх рыхтаваць. Антон Бяздольны, Белсат. І да падзеяў у дэмакратычных сілах. Кааліцыя «Латушкі» і рухаў за свабоду прэзентавала вынікі сваёй працы ў каардынацыйнай радзе трэцяга склікання. Таксама прадстаўнікі каманды патлумачылі, чаму беларусам важна браць удзел у выбарах у гэты прадстаўнічы орган за мяжою. Лукашенко ўсе гэтыя 30 гадоў імкнуўся знішчыць выбары, знішчыць дэмакратыю і таксама дэматаваць грамадства, каб беларусы не ўдзельнічалі ў выбарах. Бо быў календар, дзе чорнымі літарамі было напісана выбары, але гэта не было фактычна. Сёння унікальная магчымасць. Мы за мяжой змаглі ўпершыню абраць прадстаўнічы голас беларусаў. Вельмі важна зразумець, што мы маем прадстаўнічы орган, які прызнаны міжнароднай супольнасцю. Я не хачу, каб у Варшаве, у Брусэлі, у Страсбургу сядзелі Гігіны, Азаронкі і Гайдукевічы. А так будзе, калі мы не абярэм Коордынацыйную раду. Замест нас прыйдуць яны.
Выбары ў беларускі протапарламент пройдуць у онлайн-фармаце з 11 па 17 траўня. Прагаласаваць можна праз онлайн-платформу «Тры сланы», на якой размешчаная ўся інфармацыя датычна выбараў. Што праўда, у Беларусі гэтую платформу ўжо прызналі экстрэмісцкім фармаваннем. Тым часам у Беларусі прайшоў рэспубліканскі суботнік з рыдлёўкамі, граблямі і абавязковай добраахвотнасцю. Паводле ўладаў у ім узялі ўдзел каля чвэрці насельніцтва. Ад студэнтаў і бюджэтнікаў да чыноўнікаў, і, уласна, Лукашэнкі. Як гэта выглядае на практыцы і колькі гэта каштуе беларусам у нашым наступным матэрыяле? Кто, если не мы, выйдет на субботник? Кто, если не мы, вместе навсегда? Працаўнікі дзяржустановаў па ўсёй краіне выйшлі фарбаваць бардзюры, прыбіраць сухую траву ды даглядаць часам і без таго дагледжаныя паркі і скверы. Суботніку нават прыдумалі модную абгортку і запусцілі ў соцсетках чэлендж з гучным слоганам «Чыстая Беларусь – наш бренд». Республиканский субботник, приходим все, сегодня наш общий день. Лукашенко ў суботу са шпіцам-умкам адправіўся нібыта парадкаваць тэрыторыю нацыянальнага гістарычнага музею і парку народнага адзінства. Отцентруем. Як распавядалі відавочцы, у соцсетках тэрыторыя былога парку Дрымленд, дзе і пабудавалі музей, была цалкам ачэпленая. Нават згадваецца, што былі заўважаныя і комплексы радыёэлектроннай барацьбы. Лукашенко ж падчас агляду тэрыторыі музею пачаў у сваім стылі даваць парады кіраўніку Менску наконт упарадкавання тэрыторыі. Пусть приведут в порядок, чтобы красиво было. И вот тот откос, вот он, там где-то натыкать этих сосонов, вечно зеленый. Не, да, вот там, тот дальний туда, да, к забору. Понатыкать этих, вот зеленых, у меня там эти привозят в бочонках. Ну и смотри, чтобы тут лишнего штата у тебя не было. То мы понасобирали людей, некому коров доить. Раней Лукашенко распавядаў, што нацыянальны гістарычны музей мусіць стаць, цытата, адлюстраваннем той палітыкі, якую мы сёння праводзім у Беларусі, і старонкай гісторыі нашай дзяржавы пры гэтым нічога не хаваць. Чаму падчас суботніку менавіта сюды наведаўся кіраўнік дзяржавы? Я думаю, месца выбралі таму, што яму так спадабалася, ці прынамсі чыноўнікі, якія планавалі, думалі, што яму так спадабаецца. І таксама, каб мы шукалі тут вялікія сэнсы і гістарычнае значэнне. Насамрэч, стары дзед па савецкай традыцыі па суботах і сам лічыць важным паказаць сімвал, што вось ён ездзіць нешта, будуе, капае. І хоча, каб уся краіна тое самае рабіла. Нечакана Лукашенко задаўся пытаннем, якая назва мусіць быць у гэтага музею – нацыянальны гістарычны ці нацыянальны музей. Нас, як гісторыкаў, некаторыя крытыкуюць, што мы назвалі Нацыянальны гістарычны музей Беларусі. Гісторыі, наколькі я памятаю, у наш час давалася вызначэнне, што гэта навука пра мінулае, але мы ж і сучаснае тут адлюстроўваем, а можа, дзесьці і ў будучыню зазірнём. Можа быць, проста Нацыянальны музей Беларусі? Суботнікі ў СССР з'явіліся пасля рэвалюцыі, як нібыта добраахвотная бясплатная праца на карысць дзяржавы і грамадства. Аднак з цягам часу яны ператварыліся ў абавязковую практыку. Субботники – это, что-то веселое, приятное такое, организованное, общественное. Они проходили весело, задорно. Выходили практически всей семьей выходили. Сама традыцыя калектыўнай працы, што называлі талакою, у беларусаў нарадзілася задоўга да СССР. Аднак ад сённяшняга суботніку зместам і матывацыяй яны істотна адрозніваліся. Мэтай беларускай талакі была ўзаемадапамога адно аднаму, а не дзяржаве. Аднак у чыноўнікаў іншае бачанне. Вы знаете, мне кажется, что вот эта традиция, она настолько уже стала естественной, и что люди понимают, что благоустройство нашей страны – это дело наших. Пакуль чыноўнікі і прапагандысты імітавалі бурлівую дзейнасць у адмыслова абраных і падрыхтаваных месцах, звычайныя беларусы не толькі наводзілі парадак на зямлі, але і вымушана пералічылі ў фонд суботніку свой дзённы заробак. Гэта адпавядае прынцыпу крадзяжа фінансава-эканамічнага прымусу людзей. Фактычна суботнік – гэта так некая
узаконенае рабства, калі людзі чамусьці ў непрацоўны дзень мусяць займацца нейкай працай. Вельмі мне дзіўна, як увогуле эканамічна лічацца, які тут эканамічны эфект, якія куды грошы пералічваюцца. Вось такая вось заганная, проста некая феадальная практыка кіраваць людзьмі, у тым ліку у непрацоўны час, і прывучаць іх да таго, што адміністрацыя іх можа прымушаць рабіць нейкія дзіўныя рэчы проста так, па-за кантрактам. Суботнік яшчэ трываў, а ўлады ўжо зрабілі справаздачу. Паводле Наталі Пяткевіч, у сёлетнім добраахвотна прымусовым мерапрыемстве узялі ўдзел каля 2 мільёнаў 300 тысяч чалавек. Што да сумы, то было сабрана больш за 18 мільёнаў рублёў. Как мы обожаем эти субботники! Грошы, заробленыя на суботніку, плануюць скіраваць на стварэнне У лесе, да іншых тэмаў пераходзім. У лесе ў Лепельскім раёне Віцебскай вобласці знайшлі цела памерлай жанчыны. Апазнаць яе не могуць. На думку экспертаў, смерць наступіла цягам года. Дакладнай прычыны гібелі таксама пакуль не знайшлі. Прызначаная судова-медычная экспертыза. Узрост памерлай вызначыць складана – ад 18 да 40 гадоў. Рост складае 170 сантыметраў. Міліцыя шукае магчымых відавочцаў, каб узнавіць абставіны здарэння. Таксама просяць звярнуцца тых, чые родныя і знаёмыя адпавядаюць апісанню і зніклі без вестак у названы перыяд. Беларусь адна з нямногіх краінаў, дзе радаўніца дзяржаўны выходны. У гэты дзень беларусы ідуць на могілкі, каб ушанаваць продкаў. Традыцыя, што існуе яшчэ з дахрысціянскіх часоў, якія захоўваюць сёння нават далёка ад дому, у матэрыяле Ірыны Дарафійчук. Мёртвы дзень, праводны дзень, наві дзень, вясеннія дзяды, вялікдзень мёртвых – гэта ўсё радаўніца. На 9-й дзень пасля Вялікадня ў праваслаўных ды грэка-каталікоў паводле традыцыі беларусы ідуць на могілкі, каб паведаміць мёртвым навіну пра ўваскрашэнне Хрыста. У скрослым Христе мы можем мець стасункі, мы можем мець еднасць з нашымі спачылымі. І гэта радасць. І вот мы падыходзім да магілачак і вітаем нашых спачылых словамі «Христос уваскрос», молімся, акрапляем магілкі святой вадой. І гэта як сустрэча з чалавекам. Традыцыя ўвесну ушаноўваць памерлых дахрысціянская і належыць да агульнага культу зямлі. Беларусы верылі, што продкі могуць паспрыяць і новаму ўраджаю, і дабрабыту нашчадкаў. Я з Палесся, і ў нас дзень радаўніца, яго нельга было прапусціць. Вот такая моцная традыцыя. Прыехаць на радаўніцу, на могілкі, пакланіцца нашым продкам – гэта вялікая справа. Паўспамінаць іх жыццё, лёс і сустрэцца тут з жывымі. А перад святам прынята парадкаваць магілы. Але ў сённяшніх рэаліях на могілкі да сваякоў прыехаць можа не кожны. Гэтым часам мы звычайна з сям'ёй збіраліся на могілках нашых родзічай з татам. Звычайна ездзіла па розных могілках, прыбіралі. І я вельмі сумую па гэтай нашай традыцыі, бо я лічу, што ведаць карані вельмі важна. Беларусы, што волею лёсу апынуліся ў Вільні, пасля адмысловай літургіі зладзілі талаку. Прыбралі беларускія пахаванні на праваслаўных свята-ефрасініўскіх могілках. Не магу паехаць у Беларусь наведаць сваіх сваякоў, таму я вырашыла прыйсці паваланцёрыць, прыбрацца здесь на могілках вядомых беларусаў. Ну, і спадзявацца на тое, што, можа, нехта у маіх сваякоў таксама прыбярэ нейкае лісце. Гэта ўсё выбітныя людзі, гэта настаўнікі беларускай віленскай гімназіі, дзеячы мастацтва, культуры, пісьменнікі, палітычныя дзеячы. Гэта вельмі важна. Сёння сказаць, што мы памятаем пра іх і вельмі ўдзячны. Хоць для многіх беларусаў паездкі да родных на могілкі штогадовая патрэба, з пункту гледжання рэлігійных канонаў гэта не абавязковы рытуал. Для праваслаўнай традыцыі сапраўдным прыярытэтам ёсць малітоўнае памінанне ў царкве. Духоўная повязь з продкамі праз набажэнства лічыцца значна важнейшай за фізічную прысутнасць каля магілы. Польшча не дапусціць беларусаў і расейцаў да ўдзелу ў чэмпіянаце Еўропы па скачках у ваду, што маюць прайсці ў гэтай краіне на лета. Пра адпаведную пастанову польская федэрацыя плавання ўжо паведаміла Еўрапейскай федэрацыі. Праўда, зрабілі важную агаворку. Сітуацыя можа змяніцца ў выпадку сканчэння вайны Расіі супраць Украіны.
13 красавіка Міжнародная федэрацыя водных відаў спорту дала дазвол спартоўцам з Беларусі і Расіі удзельнічаць у міжнародных турнірах пад дзяржаўнымі сцягамі і гімнамі. З 2022 году тыя былі забаненыя праз паўнамаштабнае ўварванне войскаў Расіі ва ўкраіну. І гэта ўсе навіны на сёння. Ужо ад заўтра раніцы глядзіце нашыя інфармацыйныя выпускі, а ўвечары падсумаванне самых цікавых падзей тыдня. Шчыра запрашаем на эфір, а сёння ўсім добрага вечара і пакуль.